Вітаю вас, дорогие телеглядачі. Час не стоїть на місці. Як сказав папа Францішак, кожен чоловік повинен йти наперед з Христом. Ми увійшли у час Великого Тижня і Великої Ночі. Сьогодні наша передача, я сподіваюся, кожному з вас допоможе ліпше пережити святе Воскресіння Пана. Запрошую. У каталіцкім касцёле велікодным святам папярэднічае Вялікі тыдзень, які распачынаецца пальмовай нядзеляй. Гэты дзень прысвечаны асабліваму разважанню пра муку Пана і непасрэдна рыхтуе нас да перажывання яе ў літургічных абрадах Вялікага тыдня. Назва «Пальмовая нядзеля» паходзіць ад звычаю асвячэння галінак пальмаў альбо іншых дрэваў. У нашай традыцыі гэта галінкі вярбы. Такі звычай у касцёле ўзнік у 11 стагоддзі. У гэты дзень літургічныя тэксты нагадваюць нам, што незадоўга да пакутаў і смерці Езуса на крыжы адбыўся яго ўрачысты ўваход у Іерусалім. Тады натоўп, вітаючы Езуса, кідаў яму пад ногі пальмовыя галінкі і ўсклікаў: «Гасанна, сыну Давіда». У гэты дзень падчас кожнай святой імшы чытаецца ўрывак з Евангелля, у якім апісваецца мука Езуса Хрыста і яго смерць на крыжы. Такім чынам, пальмовая нядзеля рыхтуе вернікаў да перажывання літургіі святога пасхальнага трыдума. Гэта Вялікі чацвер, Вялікая пятніца і Вялікая субота. Святы пасхальны трыдум з'яўляецца цэнтрам усяго літургічнага года. Гэты перыяд называюць таксама трыдумам Хрыста ўкрыжаванага, пахаванага і ўваскрослага, бо ён нагадвае таямніцу Пасхі. Гэта значыць пераход Пана з гэтага свету ў дом нябеснага Айца. Перед сваёй збаўчай ахвярай на крыжы Езус Христос ведаў, што аддае жыццё, але хацеў застацца з вучнямі, хацеў застацца сваімі вернікамі на кожны дзень, і таму устанавіў сакрамент святарства падчас тайнай вечэры і сакрамент Эўхарыстыі. Менавіта пад пастацямі хлеба і віна ён з намі сёння на кожны дзень у нашых святынях, але гэта чыніцца на словы святара. І таму там тая сукцэсія апостальская, якую атрымалі вучні ад Езуса Хрыста, яна перадаецца таксама на біскупаў і на кожнага святара. У Вялікі чацвер у Гродзенскай катедры адпраўляецца святая імша Хрызма, якую ўзначальвае ксёндз-біскуп Александр Кашкевіч. Святары з усёй Гродзенскай дыяцэзіі прымаюць удзел у літургіі. Спяваецца гімн «Хвала на вышынях Богу», які не гучаў на працягу ўсяго Вялікага посту. Падчас спеву гімна б'юць званы, якія пасля змаўкаюць да моманту, пакуль ізноў не загучыць гэты гімн ужо ў пасхальную вігілію. У літургіі Вялікага чацвярга таксама адбываецца благаслаўленне біскупам алею хворых і катэхуменаў, а таксама асвячэнне святога Хрызма. Паводле традыцыі ў гэты дзень у некаторых касцёлах здзяйсняецца абрад абмывання ног 12 мужчынам на ўспамін таго, што Езус перад апошняй вячэрай абмыў ногі сваім вучням. Гэты абрад сімвалізуе служэнне і любоў Хрыста, які прыйшоў не дзеля таго, каб яму служылі, а дзеля таго, каб служыць іншым. Таксама вельмі такім знакам красамоўным з'яўляецца тое, што і наш сённяшні папа Францішак, яшчэ будучы кардыналам у Аргенціне, ён ішоў да людзей хворых. У чацвер разам з імі маліўся час святой імшы і браў тых хворых людзей, калекаў, і сам мыў ім ногі, цалаваў ім ногі і выціраў ногі. Паказваючы тое, што Христос не прыйшоў, каб кіраваць, панаваць над іншым, але каб служыць іншаму чалавеку, каб яго ратаваць і праз знак гэтага абмыцця ног паказаць нам вялікі таксама сакрамент Эўхарыстыі, які з'яўляецца сакраментам любові Божай да кожнага чалавека. Гэта не толькі пустыя абяцанні, словы, не толькі некія пустыя знакі, але гэта актыўнае жыццё, гэта дзейнасць, якая выражаецца штодня праз служэння іншаму чалавеку, асабліва хвораму і патрабуючаму. Гэта таямніца найсвяцейшага сакрамента.
Для Касцёла гэта вельмі важны знак, і дзякуючы гэтаму знаку мы таксама можам сабе ўсведамляць тое, што мы пакліканыя да служэння ў сённяшнім свеце. Літургія Вялікага Чацвярга – гэта ўрачыстасць для кожнага святара, таму што гэта дзень устанаўлення сакраменту святарства. Гэта дзень, калі ўсе святары аднаўляюць свае абяцанні перад абліччам Хрыста, утоенага ў выглядзе віна і хлеба. І гэта вельмі такая ўзрушаны момант, калі мы вяртаемся, хто 10, хто 25, 50 год назад, да того моманту, калі першы раз сказаў: «Так, Пане, я пайду за Табою, каб абвяшчаць Евангелие і каб Табою карміць люд верны». Таму для нас гэта вельмі радасна, і праз тую супольнасць нас, святароў, пры біскупе, мы таксама дадаем той бадзёрасці і нанова нібы ажыўляем у нас той дар святарства, які атрымалі праз паслугу біскупа. І молімся за біскупа і таксама за наша арцыпастара, айца святога Францішка, каб у сённяшнім свеце кіраваў лодкай Петра да порту збаўлення. Пасля імшы найсвяцейшы сакрамент пераносіцца ў спецыяльна падрыхтаванае месца, якое сімвалізуе цямніцу, дзе быў зняволены Езус пасля арышту ў Гецсіманскім садзе. З алтара здымаецца абрус, а табернакулюм застаецца пустым і прыадчыненым. Важны момант, можа, пра яго мала сёння гаворыцца, альбо не звяртаецца ўвагі, але таксама той час пребывання ў цямніцы – гэта час барацьбы. Барацьбы, як бы таксама са сваёй чалавечай натурай, калі Христос, як чалавек, мог перажываць гэты боль будучага цярпення. І той час, які быў у цямніцы, ён перажываў у малітве, у цішыні і даверы да свайго айца. І мы успамінаем у Вялікі Чацвер гэты час пребывання Пана Езуса ў цямніцы. Святары пераносяць найсвяцейшы сакрамент у цямніцу, і там ён захоўваецца да літургіі Вялікай Пятніцы. Вялікая Пятніца мукі Пана. У гэты дзень, а таксама ў наступны, згодна са старадаўняй традыцыяй, касцёл не ўдзяляе ніякіх сакраментаў, акрамя пакаяння і намашчэння хворых. У другой палове дня цэлебруецца літургія мукі Пана. Гэта набажэнства падкрэслівае больш за ўсё хвалу адкуплення праз крыж, а не паніжэнне Езуса Хрыста праз яго святое мучэнне. Успамінаючы смерць Езуса Хрыста, мы памятаем, што яна не была для Езуса Хрыста нейкім фіяскам, пройгрышам, а менавіта яна сталася для яго тронам збаўлення. Аб гэтым гаворыць, напрыклад, Евангелія святога Яна, у якой мы ў крыжэ ўвасабляем сабе перш за ўсё трон хвалы Езуса Хрыста. У яго возвышэнне на крыжы азначае тое, што Езус Христус стаў валадаром свету. Менавіта там, з крыжа, дзе сталася яго месца укаранавання, месца ушанавання яго хвалы, ён валадарыць ва ўсім свеце. Літургія Вялікай Пятніцы распачынаецца ў цішыні і засяроджанасці. Вернікі становяцца на калені, а святары, падыходзячы да алтара, лягаюць перад ім у знак мукі і смерці Езуса Хрыста на крыжы. Некаторы час усе моляцца ў цішыні, перапрашаючы Бога за грахі парафіі і ўсяго чалавецтва, дзеля якога Хрыстус ахвяраваў сябе на крыжы. Затым святары накіроўваюцца да алтара, дзе чытаецца апісанне мукі Езуса паводле Евангелія святога Яна. І пасля кароткай гаміліі пачынаецца малітва вернікаў. Гэта малітва вернікаў з'яўляецца адной з важных таксама з усяго літургічнага года, перш за ўсё таму, што ў гэтай малітве мы не можам забыць ні аб кім. У гэтай малітве знаходзіцца 10 такіх слупкоў малітвы вернікаў, якіх святар або д'якан возносіць сваю малітву да Бога, просячы за ўсіх людзей, за веруючых, за неверуючых, за людзей, якія шукаюць Бога, за габрэяў, да якіх продкам прамаўляў некалі сам Езус Христус, а таксама старатестаментальныя прарокі. Таксама мы молімся за папу, молімся за біскупаў, молімся за вернікаў.
І молімся так само за тих людей, які шукають Єсуса Христа у своїм житті, шукають Бога. Бо за ўсіх людзей Jesús Христос аддаў сваё жыццё. І менавіта гэта малітва вернікаў увасабляе сабой гэтую ахвяру крыжа, якую здзейсніў Jesús Христос, бо Ён памёр за ўсіх людзей, і тых яго сучаснікаў, як тых, што жылі яшчэ перад ім, якія будуць жыць пасля яго. Таму гэта малітва вернікаў носіць сабе такі паўсюдны характар. Цэнтральнай часткай набажэнства з'яўляецца адарацыя святога крыжа. Многія заўважаюць, што з 5-й нядзелі Вялікага посту ўсе крыжы ў святынях накрываюцца празрыстай тканінай фіялетавага адцення. Гэта робіцца дзеля таго, каб вернікі, што прыходзяць у касцёл, заўважаючы гэта, больш засяроджваліся над ахвярай любові, якую Хрыстус здзейсніў на крыжы дзеля збаўлення чалавецтва. Падчас літургіі Вялікай Пятніцы святар тройчы прыпадымае тканіну з распяцця, кажучы: «Гэта дрэва крыжа, на якім здзейснілася збаўленне чалавецтва». І ўсе людзі ў адказ прамаўляюць: «Пойдзем з паклонам, каб аддаць пашану святому крыжу». Пасля гэтага адбываецца адарацыя святога крыжа. Святары і ўсе вернікі па чарзе падыходзяць да крыжа, каб ушанаваць яго праз пацалунак. Гэты час для нас з'яўляецца вельмі важным. Вялікая Пятніца – гэта дзень, калі мы разважаем муку Jesúsa Христа. І таму гэты дзень носіць у сабе вельмі такі характар ахвяры. Кожны з нас стараецца посціцца ў гэты дзень, каб сваю ахвяру жыцця, сваю ахвяру часам пасілка, большай малітвы дапоўніць да ахвяры Jesúsa Христа і тым самым адказаць Пану Богу на Яго любоў і нашае збаўленне. Пасля набажэнства, пасля супольнай камуніі, традыцыйна ўжо, можа, сярэднявечча, то і трошкі раней, мы пераносім цела Jesúsa Христа у гроб, спецыяльна пабудаваны гроб, якім ён знаходзіцца да Вялікай суботы, да набажэнства смерхпаўстання Jesúsa Христа, пасхальнай вігіліі, калі ўжо ўрачыста загучыць у нашых касцёлах радасны спеў «Аллелюя» на абвяшчэнне з мёртвых пасталага Пана. У Вялікую суботу касцёл прабывае каля гроба Пана, разважае пра муку і смерць Хрыста, пра яго сыходжанне ў адхлань. Гэта значыцца месца знаходжання памерлых, куды, згодна са святым пісаннем, сышоў Jesús Христос перш чым уваскрэснуць. Касцёл вернікаў у малітве і посце чакае яго васкрасення. У гэты дзень не цэлебруецца святая імша. На працягу ўсяго дня Вялікай суботы традыцыйна вернікі імкнуцца да святыняў, каб там асвяціць велікодныя дары: яйкі, хлеб, соль, іншыя стравы, усё тое, што кладзецца на велікодны стол. У нашай базіліцы катэдральнай распачынаем асвячаць гэтыя дары ад 8 гадзіны з раніцы. Ад самай раніцы ўжо людзі прыходзяць, і кожныя паўгадзіны малітва, асвяшчэнне і таксама благаслаўленне і найлепшае пажаданне на свята. Такая памылка праходзіць паміж вернікамі, то, што гэта думаю, што найважнейшая частка – гэта асвяціць великаноцныя дары на стол, і на гэтым канец. Гэта вельмі вялікая памылка, якая так зарадзілася паміж вернікамі і трывае па сённяшні дзень. Гэта не самае важнае. Самае важнае – гэта пражыць гэты дзень пабожна. Пабожна – это значыць на пасце. Мнейш размаўляць з кімсьці в гэты дзень, прыгатавацца духова, прыйсці ў касцёл, памаліцца перад выстаўленым найсвятшым сакраментам. Калі хто яшчэ не быў у споведзі, адбыць споведзь. Прыгатавацца такім, больш духоўна, больш узбагаціцца, каб менавіта пабожна перажыць свята змартвастання Пана Езуса. Пасхальная вігілія з'яўляецца цэнтрам святога пасхальнага трыдума. У ноч з суботы на нядзелю паводле найстаражытнейшай традыцыі адбываецца чуванне, засяроджанне на ўшанаванне Пана. Адзначэнне пасхальнай вігіліі – гэта ўжо святкаванне Вялікадня.
Выключнае значэнне ўрачыстасці Пасхі вынікае з таго, што з мёртвых паўстання Хрыста ўмацоўвае веру і надзею чалавека, а праз велікодныя сакраменты здзяйсняецца ўдзел касцёла ў таямніцы Хрыста. Мы памерлі, былі пахаваны і ўваскрэснем разам з ім. Менавіта ў гэты дзень да касцёла прыходзяць усе. І тыя нават, хто слаба веруючы, тыя, хто толькі прыходзяць адзін раз у год альбо 2 разы ў год это на вербную нядзельку і вялікую суботу, каб пасвяціць гэтыя великаноцныя дары. Гэта, конечно ж, нас вельмі цешыць, што поўны касцёл людзей, што ўсе прыходзяць. Толькі смутна на душе становіцца, што іх на другі дзень ужо няма. Яны прыйшлі, асвяцілі і пашлі. Як бы гэта найважнейшая частка свята. Гэта неправда. Найважнейшая частка свята – гэта прыгатавацца духоўна да ўрачыстасці змартвастання Пана Езуса. Вельмі развіты і багаты змест літургіі пасхальнай вігіліі уключае ў сябе ўсю гісторыю збаўлення. Пачынаецца яна з літургіі святла, падчас якой адбываецца благаслаўленне агню і пасхала, вялікай свечкі, што з'яўляецца сімвалам Хрыста і важным элементам літургіі. У гэты час вернікі чакаюць альбо перад святыняй, калі гэта магчыма, ці ў святыні пры выключаным святле. Пасхальная свечка мае на сабе адзнаку года і сімвалы першай і апошняй літар альфа і омега, што азначае Езуса Хрыста, з якім мы распачынаем чарговы год. Пасля асвячэння пасхала ён уносіцца ў святыню ў бок алтара, і дыякон тройчы прамаўляе святло Хрыста. Святло Христуса. Менавіта гэта з'яўляецца такім сімвалам, што гэты свет расходзіцца па ўсёй святыні. Езус прыходзіць як свет да кожнага чалавека. І такім чынам таксама запальваецца памаленьку святло ў самой святыні, ў сваім храме. І тады ксёндз, цэлебрант з усёй асыстай падыходзіць да алтара і распачынаецца літургія Слова Божага. Гэта распачынаецца літургія слова, распачынаецца ад урачыстага спеву экзультат. Экзультат – это такая вельмі вялікая песня, якая апавядае нам, распавядае нам, што здарылася менавіта гэтай ночы. Што Бог так узлюбіў народ свой, што Езус прыйшоў на гэты свет, каб нас всіх збавіць, што быў замучаны, быў прыбіты да крыжа, і ён менавіта гэтай ночы з мертвых стаў. Затым пачынаецца літургія слова. Яна складзена так, што распачынаецца са старога запавету, калі праз прарокаў было абвешчана прыйсце Езуса Хрыста. І праз чытанні з новага запавету заканчваецца ўрачыстым спевам «Аллилуйя», абвяшчэннем, што Христус ужо ўваскрос. Наступная частка пасхальнай вігіліі – гэта літургія хросту, падчас якой асвячаецца вада і адбываецца хрост тых, хто рыхтаваўся прыняць гэты сакрамент. Звычайна, гэта людзі дарослыя. А ўсе астатнія вернікі аднаўляюць хросныя абяцанні. Далей адбываецца ўрачыстая эўхарыстычная літургія, падчас якой ужо спяваюцца радасныя песні з нагоды з мёртвых паўстання Пана. І, конечно ж, у літургіі прадугледжана таксама працэсія эўхарыстычная пасля гэтага набажэнства, пасля ўсёй цэлебрацыі Вялікай суботы. Зазвычай гэта выходзіцца з касцёла, і кром касцёла выходзіцца працэсыйня з найсвятшым сакраментам, з усёй працэсіяй, вельмі так урачыста, з людзьмі, і правазглашаецца, што Езус з мёртвых паўстаў, і складаюцца найлепшыя пажаданні на гэта свята. Але у нашай дыяцэзе прынята яшчэ такая традыцыя, што пасля гэтай урачыстай вігіліі пасхальнай таксама прадоўжваецца праз усю ноч чуванне перад выступам на святшым сакраментам. І толькі з раніцы, калі ўжо сонца ўзыходзіць, праводзіцца эўхарыстычная працэсія. І гэта святая імша, гэта вігілія пасхальная, з'яўляецца маткай усіх вігілій. Гэта самая найважнейшая вігілія ў усім літургічным годзе. Дорогие у Христе, браты и сестры,
Сёння мы перажываем асаблівыя хвіліны. Гэты выключны дзень нагадывае нам пра сэнс нашага жыцця. Трыумф Хрыста – гэта урок збаўлення для кожнага з нас. Школа з мёртвых паўстання патрэбна сучаснаму чалавецтву, таму, што учыць нас надзеі, любоўі і сапраўднай веры. Аднак, як сказаў святы Якуб, вера мёртва без учынкаў. Сённяшні свет патрабуе сведчання праз учынкі міласернасці. Няхай наша дапамога чалавеку, які знаходзіцца ў патрэбе, прычыняецца да паляпшэння жыцця і будзе адлюстраваннем нашай веры. Надзея на вечнае жыццё з Хрыстом дадае нам сілу у зямной пілігрымцы. Няхай Збаўца заўсёды застаецца для нас першай крыніцай надзеі і радасці і дапамагае пераадоляваць усе зменлівасці лёсу. У Васкрасенне Пана вучыць нас сапраўднай, чыстай і бескарыснай любоўі. Разам з перамогай Хрыста перамагаюць думкі любоўі і міру, а любоў да Збаўцы распалівае сэрцы і аб'ядноўвае народы. Узлюбленыя ва Хрысце, не дазваляйце шматлікім спакусам сённяшняго дня кіраваць вамі. Адкрыйце шырока вочы, каб распазнаць Бога, Ён ідзе разам з намі і вядзе нас. Паўстанне з грэху і яднанне з Хрыстом – вось праграма нашага жыцця. У Васкрасенне Божага Сына паказвае Божую мудрасць, якую павінен зразумець і прыняць сённяшні свет. Шчыра жадаю кожнаму з вас моцнай веры, непахіснай надзеі і сапраўднай любоўі. Няхай радасная алелюя гучыць ва ўсіх кутках нашага краю. Прачніцеся да жыцця з уваскрослым Езусам, а будзем шчаслівыя. Благаслаўляю ад усяго сэрца усіх вас на радаснае і плённае перажыванне велікодных святаў. На працягу гэтых дзён мы пачуем вельмі шмат радасных і цёплых слоў. Віншаванні плывуць з вуснаў кожнага чалавека. Дазвольце ж і я, дарагія тэлегледачы, кожнаму з вас напрыканцы нашай праграмы складу сардэчныя пажаданні. Няхай Христос заўсёды будзе з вамі, а гэтыя хвіліны цудоўнай пілігрымкі веры, якую вы перажываеце, няхай будуць перапоўнены радасным аллелуя. Христос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Чакаем новых прапаноў тэм для нашай перадачы. Няхай уваскрослы Христос вам благаслаўляе.